офіцери керівництва БЗВ, військовці в відставці почали приймати присягу на вірність нашій родині, Республіці Білорусь. Я, громадянин Білорусі, поступаючи на військову службу, присягаю на вірність Республіці Білорусь і її народу. Колись я порушу прийнятую мною військовою присягу, то готовий нести отказность, установленную законами Республики Беларусь. Гэта быў час, калі гісторыкі, сапраўды сур'ёзныя гісторыкі, мелі вялікі аўтарытэт у грамадстве. Іх проста ведалі. І ў навуковых колах аўтарытэт ведалі. Я помню ідэю прынясення прысягі, менавіта дзень 8 верасня выказаў прафесор Міхась Ткачоў, які, дарэчы, перажыў эту прысягу всего 2 месяцы. Вельмі раптоўна яго жыццё абарвалася. Але ён, як гісторык, вельмі грунтоўны, якога паважала ўлада, все паважалі этого чалавека. Ён сказаў, што гэта не ёсць прысяга, якая сведчыць пра тое, што мы там супраць кагосьці настроены. Это сведчыць пра нашу годнасць. І гэта, я лічу, трэба і цяпер, і таму што не заменіш ніякімі штучнымі там святамі, дзе льецца море піва, гарэлкі і ўсяго астатняга, і піражкоў і ўсяго, але дзе ўсё па загадзя распрацаванаму сцэнарыю, і скокі і песні, дзе ўжо словы не памяняеш, як кажуць, і жесты не памяняеш у адрэпеціраваных скоках і песнях. Все это штучнае, яно все роўна не можа мобілізаваць людзей. Але это былі незвычайныя абставіны, это была эпоха змены, это была эпоха ўзнікнення новай дзяржавы на карце свету. І таму гэтыя ідэі захаплялі большую частку людзей. І я веру, што гэта, як кажуць, не апошні быў всплёск этой ідэі.